Доброго ранку! Усім салют! Рада вітати вас у нашому «Доброго ранку!» Бачите, який у нас сьогодні чудовний гость. Мішка Топа з Колиханки. Я так само вельми рада бути вашим гостем. Сподіваюся, усі кончатково обудилися і готові відправитися у подорожжя. О, починати день з подорожжя. Гэта цудоўна. Тільки я хочу опинутися у яким-небудь вельми незвичайним місці. Може, відправимося у казку? Кася, я уже розпрацював маршрут. І він не казочний, але вельми захопляльний. Могу посперечатися, Кася, що ти не захочеш вертатися, бо наше подорожжя буде музичним. Ого! А як гэта? Кася, лепш один раз убачыць, чым 100 разоў пачуць. Маєш рацію, Ніколь. Топа, полетіли! І чого там ми опинулися? Тут зовсім не цікаво. Просто ніякі кам'яні, я нічого не чую. А ти обіцяв музичне подорожжя. Кася, давай оглядимся і прислухаємося. Ой, яка чудовна музика! А що за інструменти гучать? Ти здивишся, Кася, але гэта спявають кам'яні, які падаліся табе нецікавымі. Камяні спяваюць? Хіба гэта магчыма? Толькі ў адным месцы ў свеце. І ці гэтае месца? На востраве Сардиния. Менавіта тут размясціўся сад камянёў, якія спяваюць. Не веру сваім вушам. А ты павер, Кася, і атрымлівай асалоду ад музычных камянёў, якія прымусіў загучаць скульптар Пінучча Шола. Здорава! А гэта нейкія незвычайныя камяні? Неа. Для стварэння свайго саду скульптар браў самыя звычайныя валуны з прыбярэжных раёнаў Італіі. А вось потым пачыналася чараўніцтва. Атрымліваецца, Пінучча чараўнік? Не, Кася, ён майстар, а ў выдатных майстроў бывае атрымліваюцца чароўныя рэчы. Асабліва, калі доўга і старанна працаваць. Усё так і было, Ніколь. Шола праводзіў доўгую і карпатлівую працу з кожным экземплярам. Нанасіў на яго насечкі, шліфаваў і разразаў. Вось камяні і аддзячылі майстра, загучалі. Неверагодна! Кожны валун быццам музычны інструмент. І ў садзе іх прыблізна 800. Які велізарны аркестр! А на камянях складана іграць? Зусім не. Дастаткова проста дакрануцца да іх ці правесці рукой па апрацаванай паверхні. І паліюцца такія прыгожыя мелодыі. Яны нагадваюць і гукі музычных інструментаў, і напевы пяшчотных галасоў. Гэтую музыку можна слухаць без конца. А Топа папярэджваў, што ты не захочаш вяртацца, Кася. Прызнаю, месца захапляйнае. Сапраўды. Топа, давай і мы зробім камень, які спявае. Паставім у нашым пакойчыку. Можам паспрабаваць, Кася. Ура! Тады сёння і возьмемся за справу. Кася, ты так захапілася, што забылася аддзячыць Топу за цікавае падарожжа. Прабач, Топачка, вялікі дзякуй. Я просто ўжо уявіла, як буду іграць на музычным камені. Ой, Кася, фантазёрка ты. Топа, ты мне абяцаў, а я за гэта увесь добраранак буду сама ўключаць мультики. Я згодны, Кася. Вось і цудоўна. Тады глядзім ранішні мультфільм. Кася, ты мультик спыніла?
Я, бо хочу нагадаць табе, Топачка, што ты паабяцаў зрабіць для мяне камень, які спявае. Сябры, для тых, хто толькі далучыўся, растлумачу. Дзякуючы топу мы наведвалі сад камянёў, якія спяваюць. І цяпер Кася хоча займець у Дабраранку такі камень. Так што ты, Топа, зараз адпачывай і думай, дзе мы музычны камень возьмем. А я пакуль пазнаёмлю вас з цэлай кампаніяй неверагодных прыгажуноў. Ого, што за прыгажуны такія? Высокородные олени. Уявіце, яны нават згадзіліся пазіраваць для нашай праграмы. І мы з Лесікам скарысталіся гэтым і знялі невялікі фільм. О, як цікава! Так што зараз я прапаную даведацца, чым высокородныя олені займаюцца ў лесе зімой. О, олені мне так падабаюцца. Я пра іх шмат чытаў, і мне вельмі цікава паглядзець на іх зблізку. Як і ўсім нашым гледачам. Я так і ведала. Глядзіце! Так, сябры, паводзьце сябе, калі ласка, ціхенька, бо оленям не падабаецца, калі ім перашкаджаюць. Бачыце, як яны пільна углядаюцца ў гасцей. Не хвалюйцеся, высокородныя асобы. Мы вас не патурбуем. Між іншым, 2 стагоддзі таму гэтых прыгажуноў на Беларусі не было. На жаль, гэта так, бо на іх палявалі. Але дзякуючы зубрам, зараз мы можам назіраць за гэтымі велічнымі істотамі. Так, не здзіўляйцеся. Аднойчы гасцям нашай зямлі вельмі спадабаліся зубры. І яны выменілі 5 магутных волатаў на 20 аленяў. Дзякуючы абмену, зараз у нас больш за 40 000 гэтых неверагодна прыгожых і моцных жывёл. Пагадзіцеся, у аленях уражвае ўсё. І памеры, і важная постаць, і велізарныя прыгожыя рогі. Бачыце, калі звяры вырашаюць размяцца, яны быццам мераюцца, у каго рогі больш. А яшчэ алені сапраўдныя чэмпіёны па бегу і скоках. Так, хуткасць гэтых велічных істот можа дасягаць 80 кіламетраў за гадзіну. Гэта значыць, алень можа пасапернічаць з аўтамабілем, а скокнуць на адлегласць у цэлых 9 метраў і на 2,5 метра у вышыню. Гэта значыць, алень можа пераскочыць аднапавярховы дом. Аб цягавітасці аленяў гаворыць і той факт, што за год яны пераадольваюць каля 5000 кіламетраў. Так што без сумненняў, алені сапраўдныя чэмпіёны сярод жывёл. Цікава, што гэтым чэмпіёнам не падабаецца жыць у статку, як многія думаюць. Вялікая колькасць аленяў на полі – рэдкасць. Так што нам вельмі пашанцавала іх убачыць разам. Жывуць яны сем'ямі па 3-6 асобін. А калі абараняюцца ад драпежнікаў, могуць згрупавацца. А яшчэ алені любяць разам пацілкавацца. Узімку людзі рыхтуюць глыбока ў лесе пачастункі для жывёл. Сена, зерне і абавязкова соль. Так, соль для аленяў – лепшы прысмак. Такі, як для нас цукеркі і печыва. Добра, Кася, што ты дамовілася з гэтымі прыгажунамі, каб яны падпусцілі нас так блізка. Інакш у нас не атрымалася пазнаёміцца, бо аленяў выдатны нюх. Яны могуць пачуць незнаёмы пах ажно за 200 метраў. О, і тады паспрабуй дагнаць гэтых спартсменаў, каб даказаць, што не хацеў нічога дрэннага зрабіць. Мне здаецца, мы спадабаліся аленям. Значыць, будзем сябраваць далей. А зараз прапаную папрасіць прыгажуноў паглядзець разам з намі ранішні мультфільм. Кася, дзякуй за цудоўнае знаёмства. Мне так спадабаліся высокородныя алені. А ў мяне ёсць выдатны план. Прапаную наведацца да прыгажуноў і абавязкова прыхапіць з сабой соль. Так і зробім. А зараз, думаю, самы час паглядзець працяг мультфільма. Добрая прапанова. Мультфільм, сябры. Сябры, а якія ў вас планы на заўтра? Пакуль не думалі. А што? Ты прапануеш, Ніколь? Мы з сябрамі вырашылі пайсці ляпіць снегавікоў.
Надвор'е абяцаюць падыходзячае. Ой, цудоўная ідэя! Я з вами! І я так само. Слухайте, дзяўчынкі, а давайте злепім якога-небудзь арыгінальнага снегавіка. Што значыць арыгінальнага? Ну, не просто складем снежные шары один на один. Я недавно бачыў у інтэрнэце вельмі цікавыя і нескладаныя снежныя фігуры. Так покажи іх і нам, калі ласка! Сапраўды, можа, мы выберам, каго зляпіць? Калі ласка, глядзіце і захапляйцеся. Ой, гэта снежны жыхар Аўстраліі, кенгуру. Давайте яго злепім. Кася, глядзі далей. О, якая вясёлая сямейка! І котик, і собачка. Усе такія сімпатычныя. У мяне проста вочы разбегліся. О, паглядзіце, а гэты гіганцкі снегавік вышынёй з дом. Калі нас будзе многа, можам і гіганцкага зляпіць. Кася, а як табе герой мультфільма «Са снегу»? Ён цудоўны. Ой, усё, вырашана. Будзем ляпіць героя мультика. Толькі якога? Выбірай свайго любімага, Кася. У мяне ёсць лепшая ідэя. Мы зараз паглядзім мультик і вызначымся, каго будзем ляпіць. Ну, Кася, ты хитруха. А што? Я дрэнна прыдумала. Добра, Кася, добра. Мультфільм, сябры. А зараз час развітвацца. Сябры, наперадзе нас чакае цудоўны дзень. Правядзіце яго карысна. Цікава. І самае галоўнае, весела. А нам засталося дамовіцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку!